Сябры, прывітанне, гэта Еўрарадыё, я Марыя Вайтовіч, мы знаходзімся з вами ў Празе. А дом, які знаходзіцца за мной, ён не зусім звычайны. Калісьці тут жыў бадай самы любімы сваім народам чэшскі прэзідэнт Вацлаў Гавел, а з ім моцна сябравалі бацькі нашага сённяшняга суразмоўцы Іржы і Дана Немцовыя. А іх сын, рэпарцёр Онджэй Немец, ласкава запрасіў нас да сябе ў госці. Дзякуючы свайму атачэнню і захапленню фатаграфіі, за сваё жыццё Онджэй змог зафіксаваць шмат розных гістарычных падзей, сведкам якіх яму давялося быць, пачынаючы са свайго ранняга дысідэнцкага дзяцінства. Гэта нашая сям'я разам з сябрамі. На Ечнай яны збіраліся часта. Пачатак 70-х гадоў. Вось гэта я, гэта брат Давід, тата, мама, а гэта паэт і мастацкі кіраўнік Plastic Peoples Мартін Іроўс. Гэта паэт Мікалай Станкавіч, які выратаваў негатывы з пахавання філосафа Яна Патачкі, мастацтвазнаўца ды паэтка Вера Іроўсава, мае сёстры Яна, Маркета, Паўла. Тут чамусьці няма брата Якуба. Мы тут малыя. Тады нас было яшчэ 5. Чысці дзень народзінаў. Але ў нас заўсёды была вялікая сям'я. Гэта ўжо на Ечнай, дзе ладзіліся розныя вечарыны, святкаванні. Арганізаваў гэта Мартін Іроўс. Заўсёды хтосьці граў на гітары. Мы танчылі. Было весела. Гэта Вацлаў Гавел. Я зрабіў гэты здымак, калі мне было 17. Нават 16. Гэта было незадоўга да Хартыі. Гэта мы з рознымі сябрамі. Гэта стайня на Градычку, дзе Гавел прапанаваў зладзіць канцэрт Plastic Peoples. Гэта Іроўс неўзабаве пасля вызвалення з турмы. Мяне, натуральна, больш вабілі пластыкі і іхняя кампанія. Але Вацлаў Гавел, з іншага боку, любіў аб'ядноўваць людзей. Таму палова гасцей была ягоная, а палова з андэграўнда. Спадар Онджэй, аднойчы ў 2020 годзе, працуючы на пратэстах у Менску, я зайшла ў госці да адной шматдзетнай сям'і. Вокны кватэры, дзе яны жылі, выходзілі на галоўныя праспекты, галоўную плошчу горада. То бок дзеці, нават не выходзячы на вуліцу, маглі назіраць як за і мірнымі дэманстрацыямі, так і за жорсткімі разгонамі гэтых самых дэманстрацый. Я думаю, што такое, што мы вось бачым, адчуваем у дзяцінстве, яно не забываецца. Вось вы нарадзіліся ў 1960 годзе. Калі мы параўнаем вашае дзяцінства з фотоальбомам, што было б на здымках, якія вы мне паказалі? 68 год я, натуральна, памятаю. Але як што гэта здарылася 21 жніўня? Былі канікулы, і мы былі не ў Празе, а ў вёсцы. Мы жылі там у хатцы, дзе не было электрычнасці і вады. І я памятаю, як мама хадзіла ў аўтарамонтную майстэрню гаспадара Вергла слухаць радыё. Вярталася яна досыць перапужанай. Пасля прыехаў дзядуля, які сказаў, хоць пра нас яны спачатку не хацелі, а потым ужо сказалі, што здарылася акупацыя. Мне было 8, я не спужаўся, хутчэй падумаў, што будзе нешта цікавае. Нешта адбываецца. Ці вайна? А потым прыехаў тата з Прагі і сказаў, што ўсё будзе кепска. Ніхто не ведаў, што будзе далей, і мы ўсе з'ехалі ў Аўстрыю. 27 жніўня праз тыдзень. Я, вядома, памятаю групы людзей, якія нават у вёсцы слухалі радыё з транзістараў. Мы ведалі, што недзе танкі, але тэлевізара ў нас не было. Танкі і калоны рускіх мы бачылі па дарозе ў Аўстрыю.
Мы ехалі на трабанце. Гэта такая маленькая ГДРаўская машына. І ў ім нас ехала 7 дзяцей і 3 дарослых. Мы туды ўсе ўціснуліся. І па дарозе сустрэлі ваенную калону. Мама азірнулася і бачыць, як мы ўчацвярых прыліплі да задняга шкла і паказваем рускім языкі. Яны ехалі ў вялізных машынах, 3 метры ў вышыню, з кулямётамі. Але мы ўсё ж даехалі да Аўстрыі, дзе прабылі некалькі месяцаў. Бацька тады казаў, што засталіся планы па выданні кніжак і падобныя рэчы. Што яшчэ 2 гады можна будзе жыць. Потым будзе горш, чым было, але гэтыя 2 гады дапамогуць нам перажыць наступныя гады. І што гэта мае сэнс. Тата хацеў вярнуцца, і мы вярнуліся. Я таксама хацеў. У мяне былі сябры, я быў скаутам і гэтак далей. Мы, дзеці, не надта хваляваліся, што вяртаемся. Ці памятаеце вы, як на гэтыя падзеі, якія адбываліся ў краіны, рэагавалі іншыя дзеці? Ваша сям'я, яна такая дысідэнцкая. Ці казалі вам бацькі, на якія тэмы можна размаўляць з дзецьмі, ці на занятках, калі вы хадзілі? Ці былі нейкія выпадкі з настаўнікамі, пра што тады ўвогуле казалі дзеці, як рэагавалі на тыя падзеі? Я нарадзіўся ў 60-м годзе, а дысідэнцкі рух прыйшоў у нашае жыццё пазней. Пасля 68-га мы збольшага сябравалі з рознымі хрысціянскімі, каталіцкімі сем'ямі, у якіх таксама было шмат дзяцей. Школа была непрыемным абавязкам. У школе я ні з кім асабліва не сябраваў. У нашай сям'і было столькі дзяцей, што ў гэтым не было патрэбы. Я хадзіў на гурток скаутаў, але і там былі сябры, бацькі якіх сябравалі з нашымі бацькамі. Яшчэ нашыя таты разам былі скаутамі. Так і ўзнік той гурток. Таму з дзяцінства я нічога такога не памятаю. Усё змянілася каля 71-го года, калі бацькі пасябравалі з андэграўндам, што зрабіла нас узорную каталіцкую сям'ю цэнтрам жыцця андэграўнду. У нас пасяліўся Марцін і Роуз, Вера і Роусава, і штодня прыходзілі сябры Марціна і Веры. Усялякія мастакі, музыкі, творчыя людзі. Усе з андэграўнду. Тады гэта ўжо называлася андэграўндам. Яны былі даўгавалосымі, і для нас, дзяцей, або для мяне, калі мне было 11, 12, 13 гадоў, гэта была чароўная супольнасць, якая мяне вельмі цікавіла. Школа была месцам, куды я вымушаны быў хадзіць. Тады нельга было нават выбраць школу. Мы хадзілі ў тую, якая была побач. Усе мае браты і сёстры хадзілі ў адну школу, таму нас ведалі там. Настаўнікі і аднакласнікі нас прымалі, ведаючы, што мы крыху дзіўныя. У нас былі доўгія валасы, але ніякіх канфліктаў не было. У школе на вострыя тэмы не гаварылі. Я памятаю, як нехта пачаў расказваць анекдот пра тое, што ўсе выбітныя мужчыны ў Чэхаславакіі мелі імя Ян. І скончыў пералік Янам Палахам. А настаўніца усміхнулася і сказала, каб ён больш гэтага нідзе не гаварыў. Але ў школе гэта не абмяркоўвалася. Зусім. Мы сустракаліся тут у розных кампаніях з рознымі мэтамі. Гэта маглі быць хатнія семінары, святы ці проста нейкія размовы. Прыкладна так узгадывала атмасферу вашай кватэры, вашая матуля Дана Немцава.
Для каго былі адчынены дзверы вашай кватэры, хто да вас прыходзіў, як гэта ўсё адбывалася і як даўгавалосыя госці, я ведаю, што кампанія была даволі нефармальная, паўплывалі на ваш выбар стаць фотографам і ўвогуле ўзяць у рукі фотоапарат? No ten byt byl opravdu otevřený. Наша кватэра сапраўды была адчыненай для ўсіх. Samozřejmě ze začátku tam chodili přátelé. Спачатку, натуральна, прыходзілі перш за ўсё сябры Мартина і Роуса з кола ягоных сябраў мастакоў Plastic Peoples. Uměleckých kamarádů, Plastic People, Мейла Глауса, кампазітар Plastic Peoples, урэшце стаў маім шваграм. Ён ажаніўся з маёй сястрой Янай. А быдлалі там такі в Ечні, а власне... Яны таксама жылі на Ечнай. Кватэра была вялікай, і ў ёй жыло шмат людзей. Калі хтосьці прыязджаў у Прагу, людзі з андэграўнду, з паўночнай Чэхіі ці з Брна, пазней дысідэнты, яны ведалі, што зайшоўшы да нас на Ечную, яны даведаюцца, якія навіны, што адбываецца, каго пасадзілі. 90-х, co to melo, 70-х. У пачатку 70-х гадоў яшчэ было адносна. Ještě takovej... Часам удавалася ладзіць канцэрты ці нефармальныя выставы. Nejaký koncerty nebo výstavy neformální. А ў сярэдзіне 70-х гадоў гайкі ўжо сталі заціскаць. Але ще з тим фотографуванням я сам почав... Што тычыцца фатаграфавання, я пачаў ім займацца недзе ў 72-м ці 73-м годзе. Гэта было так, што ў андэграўндзе ці ў альтэрнатыўнай платформе, якую Мартін і Роуз калісьці назваў Мэры Гетта, вясёлае гета. Усе чымсьці займаліся. Že sice zaměstnání měli všelijaký, ale... Ва ўсіх была нейкая праца, але кожны з іх ці пісаў, ці граў у гурце, ці маляваў, ці пісаў вершы, кожны нешта рабіў. Некаторыя займаліся фатаграфіяй. А такі некаторі фотографавалі. Мяне фатаграфія цікавіла. Мне падабалася, што ты нібыта ўдзельнічаеш у нейкіх падзеях. В nejakém дені. Але я так трошку за тим фотяком. Але схаваны за фотоапаратам, крыху здалёк. Калі ў мяне на Ечнай з'явілася фоталабараторыя, гэта быў проста цуд. Нас там было вельмі шмат. Потым з'яўляліся розныя сябры і сяброўкі, якія там жылі. Але я мог зашыцца ў сваю фоталабараторыю, і ў мяне адзінага з усёй сям'і была прыватная прастора, дзе я мог праяўляць здымкі. To focení mě fakt bavilo, ale bylo... Фотаграфаваць я любіў. Былі часы, калі я, як нехта казаў, Říkal, že nejdu vynést... без фотоапарата не выходзіў смецце вынесці. Была правда, але... Гэта была праўда. Главне... Я фотаграфаваў розныя падзеі. Мне падабалася здымаць людзей. Я тады ўжо чытаў кніжкі пра сацыяльную фатаграфію. У майго бацькі была вялікая бібліятэка. Але не толькі філасофская. У яго была процьма кніг па мастацтве і па фатаграфіі. Takže já tohle jsem znal a... Гэтая тэма была мне знаёмай і падабалася мне. Sice мне nikdy nenapadlo, že... nebo... Я б ніколі не падумаў, што калі-небудзь змагу гэтым зарабляць, што я калісьці буду друкавацца і ладзіць выставы. Але фатаграфаваў я ўвесь час. І з сябрамі з андэграўнду, якія былі на 10 гадоў старэйшыя за мяне, мы абмяркоўвалі фотоапараты і падобныя рэчы. Нас гэта захапляла. Вы здымаеце са сваіх 12 гадоў. Я бачыла некаторыя здымкі ў інтэрнэце, шмат партрэтаў вельмі. Я магу толькі ўявіць, колькі іх шмат. Але час нашай размовы, на жаль, не вельмі доўгі. Таму давайце, можа, спынімся на такіх мерапрыемствах, на, можа, такіх акцыях, так, дзе здымаць было небяспечна. Я ведаю, што ў 1977 годзе вы былі на пахаванні філосафа Яна Патачкі, які памёр пасля доўгага допыту. Ці можаце вы прыгадаць той дзень, што так было, і, можа, яшчэ нейкія моманты, якія захаваліся ў вашай памяці?
Професор Паточка был про оба мé рodiče. Для маіх бацькоў прафесар Ян Патачка быў вельмі важнай асобай. З дзяцінства мы ведалі, што спадар, які часам прыходзіў да нас у белым шаліку, гэта сапраўдны прафесар. Мы ведалі яго ўнукаў, яго дзяцей, натуральна. Але яны былі на пакаленне старэйшыя. Мае бацькі былі ягонымі вучнямі. Калі ён стаў прадстаўніком Хартыі, для нас гэта было... Хоць і раней, яшчэ ў 76-м годзе, калі ішоў працэс супраць Plastic People, і калі затрымалі музыкаў, спадар-прафесар разам з іншымі вядомымі людзьмі з культурнага і грамадскага жыцця заступіўся за іх. Мае бацькі, а таксама Вацлаў Гавел, звярнуліся да іх па падтрымку. Менавіта дзякуючы працэсу над Plastic People, Právě díky teda tomu procesu s těma Plastic People vlastně об'ядналіся супольнасці самых розных людзей, z nejrůznějších okruhů, kteří i přišli k tomu soudu. якія ў 76-м годзе прыйшлі ў суд. Tak pak vlastně těm Некаторыя з іх падумалі, што было б шкада змарнаваць гэтую ініцыятыву. přišla vniveč. І таму ўзнікла Хартыя 77. Z toho vznikla Charta 77. Že do té doby to byly takový Да таго часу у нас былі паасобныя астраўкі. Пісьменнікі, андэграунд, музыкі, хрысціяне-каталікі, евангелісты. Гэтыя супольнасці былі паасобку. Хартыя іх аб'яднала. Калі прафесар Патачка памёр, я бачыў, што маму гэта вельмі шакавала. Маёй марай заўсёды было быць рэпарцёрам. Картье Брессан, Роберт Капа – гэта былі постаці, якія я ведаў. Я ўзяў фотоапарат і выбраўся на пахаванне разам з мамай і сястрой, каб фатаграфаваць. Акурат былі нейкія вясновыя канікулы, мы былі не ў Празе. За дзень да пахавання мы прыехалі ў Прагу аўтастопам, бо аўтобусаў асабліва не было. Раніцай мы выйшлі з кватэры каля паловы 6 ці 5, бо баяліся, што пад кватэрай будуць стаяць шпегі, якія не дадуць нам выйсці. З некаторымі гэта здарылася. Напрыклад, Вацлаў Гавел не змог прыйсці на пахаванне. Людзі загадзя хаваліся, каб пайсці туды. Мы ішлі на могілкі верхам, таму абмінулі кардоны агентаў, якія чакалі ўнізе. Пахаванне было грандыёзнае, людзей было вельмі шмат. Агентаў таксама. Усё было абкружана. Яны ўсё здымалі на відэакамеры Sony, якія я ўпершыню бачыў ужывую. Я ведаў, што яны існуюць, але раней здымалі толькі на плёнку. А ў іх у 77-м годзе ўжо была гэтая тэхніка. Над могілкамі вісеў верталёт метрах у 50 ці 100 і рабіў такі шум, што ўласнага голасу не было чуваць. Побач быў стадыён для спідвея, дзе ўвесь час газавалі матацыклы, каб зрабіць шум яшчэ больш невыносным. Выступіць сапраўды ніхто не змог, але атмасфера была моцная. Я хадзіў вакол натоўпу і ведаў, што за мной ходзяць шпегі. Гэта было непрыемна, але Францішка Сокалова, дачка прафесара Патачкі, папрасіла мяне зрабіць фотаздымкі, і таму я казаў сабе, што я раблю фота для сям'і. Калі я наздымаў плёнку, у якой былі 24 кадры, я ўзяў яе. Пахаванне ўжо скончылася, а я ведаў, што за мной хвастом ходзяць агенты.
Побач акурат стаяў тата, і я спытаў яго: «Тата, што мне рабіць? Мне трэба аддаць каму-небудзь гэтую плёнку, бо мяне, канешне, затрымаюць». Тата сказаў: «Так, добра, зараз арганізуем». Узнікла нейкая купка людзей, у якой была моя сястра Маркета, тата, я, Мікалай Станкавіч. Я трымаў касету ў руцэ, яе пачалі перадаваць з рук у рукі, і яна трапіла ў кішэню Мікалая Станкавіча, які сышоў з ёй з пахавання. Затрымалі майго тату, сястру Маркету, мяне, адвезлі нас на допыт, але плёнкі ў мяне не знайшлі. Гэта было непрыемна, мне было 17, толькі-толькі. За 2 тыдні да таго споўнілася. Я нарадзіўся ў канцы лютага, а гэта было каля 15 сакавіка. Гэта быў самы агідны допыт у маім жыцці. Ён цягнуўся 8 гадзін. Яны чаргаваліся. У мяне былі доўгія валасы, гучалі такія класічныя пытанні: дзявочае прозвішча маці, імя, месца нараджэння, каму вы аддалі плёнку. Добры і злы паліцэйскі, яны чаргаваліся. Ты пра свае патлы не чуеш? Я абапёрся аб стол, а яны: не развальвайся тут. Мне давялося адсунуцца на 2 метры ад стола. Вось так трымаць валасы, бо я праз іх не чую, і сядзець так некалькі гадзін. Калі я казаў слова «паліцыя», яны грукалі кулаком па стале і казалі: «Яшчэ раз скажаш «паліцыя», мы цябе адвядзем ва ўмывальню, і тады пабачыш». Я бачыў, што побач было памяшканне, абкладзенае кафляй. Недзе на 4-м паверсе ля пакоя для допытаў. Яны спрабавалі падысці з розных бакоў. Я сказаў, што плёнку я нікуды не хаваў, што я збаяўся, паклаў яе на магілу і не ведаў, што было далей. Яны сказалі, што калі я пакіну яе на магіле, мы паедзем туды, і яна будзе там ляжаць. Або калі яны праявяць свае здымкі, дык убачаць на іх, каму я аддаў сваю плёнку. Я думаў, што яны нясуць. Калі яны здымалі відэа, дык што цяпер збіраюцца праяўляць? Карацей, гэта было непрыемна і цягнулася 8 гадзін. Калі я выйшаў адтуль, то расплакаўся і пайшоў дадому. Мы баяліся. Мы сапраўды баяліся. Бо паліцыі я заўсёды баяўся. З самага дзяцінства яны стаялі ў нас пад дзвярыма. Да таго я ўжо бачыў некалькі ператрусаў, а пасля яшчэ нашмат больш. Гэта было непрыемна. Да таго ж нам здавалася, што гэта назаўжды, што па-іншаму быць не можа. Некаторыя сябры памятаюць час ад 48-го года ці нават даваенны. Або некаторыя сяброў, якіх Вацлаў Гавел называў трымальнікі стырна, якія калісьці ўваходзілі ў камуністычныя структуры і вылецелі з іх толькі ў 68-м годзе. Яны, натуральна, зусім па-іншаму паводзілі сябе з гэтымі шпегамі. А для нас яны былі толькі рэпрэсіўным органам, і мы не маглі сабе ўявіць, што магло быць па-іншаму. Вашыя бацькі, яны вядомыя дысідэнты. Давайте трошкі паразмаўляем пра іх. Увогуле, якімі яны былі ў тыя часы, наколькі актыўнымі, і ці часта затрымлівалі вашых бацькоў, і ці не баяліся вы, вось як чалавек, які нарадзіўся ў шматдзетнай сям'і, што аднойчы проста прыйдуць нейкія сацыяльныя службы і забяруць вас у інтэрнат? Менавіта гэтага мы не баяліся. Мы ўспрымалі гэта як дадзенасць. Бацькі былі псіхолагамі. Мама спачатку займалася дзецьмі, а пасля, у сярэдзіне 70-х гадоў, пачала працаваць з глуханямымі ці глухімі. Тады гэта была малавывучаная галіна. Пасля сканчэння ВНУ, дзе бацька пазней стварыў спецыяльнасць фаніятрычная псіхалогія, ён працаваў у фаніятрычнай клініцы, і ў яго была процьма пацыентаў, якім ён сапраўды дапамагаў. Але пасля Хартыі ў 77-м годзе абое засталіся без працы. Яны маглі выконваць толькі нейкую некваліфікаваную працу. Мама была тэхнічкай, падмятала ходнікі.
nebo takovýhle nějaký... Тата быў начным вартаўніком і гэтак далей. Мне было líto, že... Мне было шкада, што я не змагу паступіць у ВНУ. Я даволі добра здаў уступныя іспыты на спецыяльнасць графіка. І школьныя адзнакі ў мяне былі давольна неблагія. Але мяне не ўзялі, таму я пайшоў працаваць у друкарню. Але že bychom se báli vyloženě, že nás by odebrali... Але каб мы баяліся, што нас забяруць у дзіцячы дом, такога не было. Бо мы ведалі, што калі пасадзяць тату, застанецца мама. А jako už od těch 70. let... Ужо з пачатку 70-х гадоў кагосьці з нашага кола знаёмых час ад часу арыштоўвалі. Напрыклад, Мартина Іроуса, які ў момант свайго першага арышта жыў у нас. Гэта было ў 73-м годзе. У 74-м, вызваліўшыся, ён зноў вярнуўся да нас. Аднойчы мы з мамай прабіліся да яго на сустрэчу, таму што мама ўзяла пашпарт Веры Іроусавай і сцвярджала, што яна Вера Іроусава. І яе пусцілі разам са мной. Гэта было жудасна, бо гэта была такая турма, што хоць і першая выхаваўчая катэгорыя, але ён працаваў недзе на чыгунцы і быў вельмі схуднелы, пастрыжаны. Турма заўсёды дэпрэсіўная. Гэта было недзе ля Карлавых Вараў. Нам гэта было знаёма. Наш дзядуля ў 50-х гадах быў за кратамі. Калі мне быў год, мама разам са мной дамаглася сустрэчы. Яго вызвалілі толькі недзе ў 61-м ці 62-м годзе. Гэта быў сфабрыкаваны працэс. Таму турма не была для нас чымсьці неверагодным. Nebylo to pro nás něco nepředstavitelného, že kriminálník je... Нібыта зэк – гэта нехта страшны. А ў 76-м годзе была першая аблава на андэграунд, калі арыштавалі 20 чалавек, 20 нашых блізкіх сяброў, сярод якіх быў швагер Мэйла Глауса, Мартин Іроус, 20 нашых сяброў, з якіх асудзілі толькі 4. Мы ўрэшце зрабілі выснову, што выбралі 4, якія мелі вышэйшую адукацыю. Мартин Іроус, Сваця Карасек, Павел Зайчык і Вратя Брапенец. Астатнія былі рабочымі. Мэйла быў мясніком, а асуджаць рабочых было няёмка. Таму ўзялі інтэлектуалаў. А мае бацькі пачалі арганізоўваць падтрымку гэтых людзей, дамагацца распаўсюду інфармацыі, бо было вельмі важна, каб быў розгалас. І калі петыцыю за іх вызваленне падпісаў Яраслаў Сейферт, Вацлаў Гавел і іншыя вядомыя за мяжой людзі, гэта было вельмі важна. На Захадзе таксама ўдалося зладзіць кампанію. І петыцыю падпісаў Генрых Бёль і іншыя знакамітасці. Гэта было фантастычна. І ў газетах пачалі пісаць, што ў Чэхаславакіі музыкаў кідаюць за краты за тое, што яны граюць тое, што хочуць. Chtějí hrát hudbu, jakou chtějí. Takže v tomhle se ty rodiče velmi angažovali. Мае бацькі вельмі актыўна ў гэтым удзельнічалі. Vznikl v roce 70. І пасля Харты ў 78 ці 79 годзе узнік камітэт абароны ахвяраў несправядлівага пераследу, který přesně měl za úkol задачай якога было публікаваць дадзеныя, хто дзе сядзіць, у якой турме, ездзіць на суды, па магчымасці публікаваць прысуды, якія атрымлівалі сем'і, весці пратакол пасяджэнняў, што часта было складана, бо суды былі закрытымі. Пускалі па 2 чалавекі. І тое з сям'і. На суд над пластыкамі уплішчыўся наш тата, нібыта блізкая асоба Мартина Іроуса. А таксама Вацлаў Гавел, які сказаў, што ён блізкая асоба Сваці Карасека, нібыта стрыечны брат. Такім чынам ён трапіў на суд. Але гэта было ў 76-м годзе, пазней было цяжэй. Мы, натуральна, не чакалі, што пасадзяць абаіх нашых бацькоў. І вось за кратамі апынулася 10 чалавек з камітэта абароны ахвяр, і сярод іх былі мама з татам. Мне было 19, брату Давіду 18, Паўле 20 гадоў. Мы ўсе жылі на Ечнай. Старэйшыя сёстры з намі ўжо не жылі.
15-letou sestru. Але ў нас была 15-гадовая сястра і 13-гадовы брат. Натуральна, мы баяліся. Да нас прыходзіла сацыяльная служба, правярала. Мы стараліся прыбіраць, дзяўчаты хадзілі на бацькоўскія сходы, дзе настаўніцы нас усіх ведалі, натуральна. Мы стараліся быць нармальнай сям'ёй. І гэта выходзіла дзякуючы таму, што ў нас была процьма сяброў. Наш дом заставаўся цэнтрам інфармацыі. Людзі штодня прыходзілі, дапамагалі нам. I když jako jsme neměli žádnou automatickou pračku, tak prostě... У нас не было пралкі, і сяброўка знайшла машыну, прыехала, загрузіла поўную машыну бруднай бялізны і адвезла яе ў пральню, якая была ў іх у падвале дома. Памыла і прывезла назад. Takže jako fakt nám pomáhali a dokonce i... Нам шмат хто дапамагаў. І нават настаўніцы ў школе, дзве жанчыны, Jsme netušili, co jsou zač. пра якіх мы нічога не ведалі, прапанавалі прыйсці да нас дадому і нагатаваць ежы. Nebo tak, jo. Což my jsme byli z toho úplně vyděšený. Мы былі проста ў жаху ад гэтага, бо школа была для нас ворагам, але гэта былі добрыя жанчыны. На шчасце, дзяцей у нас не забралі. Мама была завřena přes půl. Мама сядзела каля 7 месяцаў. Потым яе вызвалілі і адсудзілі ўмоўна на 5 гадоў. Dostala na 5 let podmínku. Бацьку выпусцілі без суду крыху пазней за маму. Než máma. З усяго камітэту асудзілі 6. Астатніх 4 проста выкінулі, але іх пераслед на гэтым не скончыўся. Ale to stíhání nikdy neskončilo, takže То бок, калі б яны недзе засвяціліся, яго можна было б аднавіць. Pokračovat, že jo. No a tenkrát i Отка Беднаržová dostala... Отка Беднаržова тады апынулася за кратамі на 3 ці на 3,5 года. Мы чакалі, што маму таксама асудзяць. Адвакат казаў, што ёй пагражае да 8 гадоў. Бо ў іх арганізаваная група. Гэтага мы баяліся. Ale máma byla nemocná, měla... Але мама хварэла. У яе былі праблемы з хрыбетнікам. 7 детí. І вязніць хворую маці 7 дзяцей ім не было як. І дали ту подмінку. Таму яна атрымала ўмоўны тэрмін, хоць тэарэтычна яе параграф умоўнае пакаранне не прадугледжваў. Яны зрабілі выключэнне. Я вось вас слухаю і ўзгадваю 20-й год, час пратэстаў у Беларусі. Я памятаю, што калі я хадзіла і працавала на вуліцах, здымала тое, што адбываецца там, затрыманні розныя, вельмі жорсткія затрыманні, так? Я памятаю, колькі злосці ў мяне было вось унутры, і як мне хацелася кудысьці яе падзець, і я нічога не магла з гэтым зрабіць, бо людзі, якія выходзілі пратэставаць на акцыі, яны хоць там могуць там крычаць, яны могуць паказваць там свае настроі там праз нейкія лозунгі, так? А мы журналісты, мы не маем права гэтага рабіць, мы павінны толькі здымаць. Як, перажыўшы тое, што вы перажылі, перажываюць людзі ў Беларусі ўжо колькі год, застацца чалавекам? Nikdy. Nikdy jsem neměl potřebu... У мяне ніколі не было патрэбы помсты ці звядзення рахункаў. To... Ролю тут, вядома, грае тое, што мы з дзяцінства хадзілі ў касцёл, Ходили до костела а... і магчымасць прымірэння ці навяртання каго б там не было, я ўспрымаю вельмі сур'ёзна. Vážně, jo. Já nemám takový to jednou komunista, vždycky У мяне няма такога разумення, што аднойчы камуніст назаўжды камуніст. Я сустракаў мноства людзей 68-го года, сярод якіх быў Францішак Крыгл, Ладзя Ліс, якія былі нашымі сябрамі. Jako pro pána. Шмат хто з іх быў у партыі, але магчымасць навяртання ёсць заўсёды. A obrátit se. A my díky tomu společenství, Дзякуючы супольнасці, якая была вакол нас, мы змаглі выжыць, бо мы стварылі ўласную прастору. Выдаваліся кніжкі, раз на год ладзіліся канцэрты, бо будынкі, у якіх яны праходзілі, куплялі нашыя сябры. Гэта былі амаль разваліны, але там была зала, напрыклад, і таму людзі маглі там збірацца. Некалькі такіх дамоў знеслі нібыта дзеля пабудовы аўтобуснага кальца ці іншай лухты. Адзін такі дом нават падпалілі, таму канцэрт Plastic People у 77 і 78
78 годах былі ў Вацлава Гавела на Градачку, бо ён прапанаваў ім гэта, маўляў, Градачак не знясуць і не падпаляць. Натуральна, калі 20 хлопцаў з моста склаліся і купілі напаўразвалены дом на ўскрайку, у якім наверсе была зала, дзе зладзілі канцэрт, аднаго дня дом проста загарэўся. Пажарнікі потым казалі, што падпал быў прафесійны, бо гарэў апорны брус даху, які абваліўся ўніз, і дом разбурыўся. Вядома, мы былі раззлаваныя, але каб адчуваць нянавісць... Пасля рэвалюцыі ў мяне таксама не было асаблівай патрэбы зводзіць рахункі. Гэтую патрэбу мелі і дагэтуль з імі судзяцца людзі, якіх прымусілі з'ехаць. Яны чамусьці не могуць. Але мы засталіся тут, і я, і мае сябры. Мы хадзілі на дэманстрацыі, крычалі, крыху правакавалі. Я быў асцярожны, бо, як я ўжо казаў, мне было страшна. Я нават амаль не здымаў на гэтых дэманстрацыях, бо лічыў, што з аднаго боку я пад больш пільным наглядам, чым астатнія. А з другога, хай яны лепш разбіваюць фотоапараты фотографам з агенцтваў, якія там былі, чым мой Nikon, на які я збіраў некалькі гадоў. Я ўвесь час здымаў, але не ўсюды. Калі я ішоў на дэманстрацыю, я надзяваў 2 кофты, тоўстую скураную куртку, бо ведаў, што магу атрымаць кухталёў. Надзяваў зручны абутак, каб хутка ўцякаць. Так як гэта робіцца, відаць, дагэтуль, калі хтосьці ідзе на дэманстрацыю, дзе ёсць небяспека. Вядома, непрыемна, калі ў вас такія адзенні паліваюць з вадамёта. Асабліва ўзімку. Гэта жах. Я ўдзельнічаў ва ўсім гэтым, але не асабліва актыўна. Тыя, каго прымусілі выехаць, адчувалі большую патрэбу пакараць гэтых шпегаў. Я пра гэта зусім не думаю. Вядома, гэта мне непрыемна. Мне непрыемна проста нават бачыць іх. Ці чытаць іхнія матэрыялы. Цяпер ёсць шмат даследчыкаў, якія прачыталі 1000 старонак пра нашу сям'ю. І ім здаецца, што яны ведаюць пра нас больш за нас саміх. Але гэта неправда. Гэта агенцкія справаздачы для агентаў, гэта не пра нас. Аргумент, што ў іх не было патрэбы выдумляць, вядома ж была. Я не хачу туды задзіраць. Мне ад гэтага гідка. Калі я даведваўся, каго з сяброў шантажом змусілі даносіць на нас, што мы можам ведаць пра тое, як яны вербавалі супрацоўнікаў? Мне аднойчы паспрабавалі прапанаваць супрацу, прычым такім абсурдным чынам, калі я на мыліцах прыйшоў у вінярню ў Шупу, куды мы ўсе хадзілі. Яны зачынілі вінярню і затрымалі 30 чалавек. Я быў сярод іх. Яны мне сказалі: «Вы на мыліцах, дык, відаць, на бальнічным. Давядзецца паведаміць вашаму начальству». Я тады працаваў у друкарні. І вы застанецеся без кампенсацыі. Але б мы маглі гэтага і не рабіць. Гэта быў Духач. Гэтага мента мы ўсе ведалі. Яшчэ на паўгалавы ніжэй за мяне. Тут такі сызвалоснік, зялёны гарнітур, аранжавая кашуля. І ён мне кажа: «Слухай, пра сям'ю пытаць не будзем, але ж пра сябручкоў. Ці рыхтуюцца яны дзе-небудзь брынкаць сваю музыку, пра Іроуса і гэтак далей? Гэта б ты нам мог сказаць?» Я рассмяяўся і кажу: «Відаць, вам давядзецца паведаміць майму начальству, што я парушыў рэжым бальнічнага». Яны паведамілі, на працы разбіраліся, знялі ў мяне 100 закладу, ці нейкі там адсотак кампенсацыі, нейкую драбязу. Але праблемы ў гэтым не было. Натуральна, калі камусьці пагражаюць 2 гадамі турмы, бо знайшлі ў яго не ведаю што, або падкінулі яму штосьці, я магу ўявіць сабе, што чалавек ламаецца. Але былі і такія, што наўпрост з паліцыі прыйшлі да нас на Ечную і прызналіся.
Сказалі, што іх зламалі і што яны цяпер на нейкі час перастануць з намі сябраваць, бо не хочуць нічога даносіць. Былі і такія, хто публічна пра гэта заявіў. Нельга спрошчана падзяляць, хто быў даносчыкам, а хто не, хто пагадзіўся супрацоўнічаць, а хто не. Гэта быў шантаж. Калі б у іх было на мяне штосьці жахлівае, я не ведаю, як бы я сябе паводзіў. Бо варыянты былі супрацоўнічаць, сесці або эміграваць. І каля 80-го года эмігравала ледзь не палова нашых сяброў, бо іх прымусілі. Таму што калі ўначы да кагосьці прыходзяць і б'юць, пагражаюць яго дзецям, іхнім выкраданнем, або тым, што вывезуць яго ў лес, саб'юць на горкі яблыкі, кінуць яго там. Са мной такога, на шчасце, ніколі не было. Фізічна мяне ніколі не катавалі. Я ад іх нават аплявухі ні разу не атрымаў, але непрыемнасці былі. Даронжай, я ведаю, што пасля перамогі аксамітнай рэвалюцыі вы працавалі ў газеце «Ледовыя новіны». У 2002 годзе адбылася такая балючая гісторыя. У празе быў патоп, і ў рэдакцыі таксама, як бы рэдакцыю затапіла. Ведаю, што ваш архіў з негатывамі быў амаль знішчаны. Вось можаце прыгадаць свае эмоцыі, як вы даведаліся пра гэта, што вы адчувалі, і як ўсё ж такі атрымалася захаваць вось гэтую гісторыю вашых здымкаў, якія вы рабілі там з ранняга дзяцінства? З зачатку то не выпадало так драматычна. Спачатку ўсё было не так ужо драматычна. Пражскія ўлады запэўнівалі, што вада падымецца на метр, каб людзі перамясцілі свае рэчы вышэй. У рэдакцыі «Лідавых новін» быў вялізны газетны архіў. Там жа ляжаў і мой асабісты архіў да 89-го года, бо там была фоталабараторыя, і я выкарыстоўваў гэтыя здымкі. Яны былі ў вялікім чорным пакеце, дзе было каля 1000 плёнак. А гэта 36 000 здымкаў, з якіх я не ўсе праявіў, таму што я ніколі не друкаваў так шмат фатаграфій, калі быў аматарам. Карацей, мы з дзецьмі былі ў адпачынку на лецішчы на Высачыне. Ішоў дождж, і казалі, што вада падымецца на метр. Мне патэлефанавалі з рэдакцыі, каб спытаць, што трэба схаваць, ці ёсць у мяне там што важнае. Я сказаў, там у мяне ляжыць адзін мех, гэта адзінае, што для мяне важна. Пакладзіце яго куды-небудзь на самы верх. Дзяўчына, якая працавала лабаранткай, узяла гэты мех, а ў рэдакцыі стаялі вялікія чорныя шафы пад самую столь, і паклала яго наверх на чорную шафу вышынёй 3 метры. Ніхто не чакаў, што ў пражскім Карліне будзе столькі вады. Гэтая вуліца называецца Узбярэжная, але раку адтуль мы не бачылі. Карлін затапіла цалкам, і ў кабінеце на першым паверсе было 3 метры вады. Шафы нахіліліся, паплылі. Яшчэ ўвечары і ўночы ўвесь архіў газеты вынеслі на другі паверх. Але мой мяшок быў так добра схаваны, а ў той час ужо не было электрычнасці, і яго ніхто не знайшоў. Паводка ў Карліне была такой, што вада не сышла. Яна засталася на месцы яшчэ 2 тыдні. Я трапіў туды толькі праз 2 тыдні, знайшоў пакет у кабінеце сярод смецця. Выліў з яго ваду, адвёз яго на лецішча і там паступова разбіраў гэтыя палоскі, плёнкі са здымкамі. Каля 200 такіх палосак я пакінуў проста на памяць. На іх яшчэ засталіся рэшткі эмульсіі. У бруднай вадзе жывуць бактэрыі, якія раз'ядаюць эмульсію, і таму там засталося мала. А праз шмат гадоў адзін мой сябра, які займаўся сканаваннем, мой сябра дзяцінства Лукаш Волек,
už nemohl fotit, že nemohl... Таксама фотограф, які не мог фатаграфаваць, бо захварэў на рассеяны склероз і не мог хадзіць, дык сканаваў фоткі. Прапанаваў, што адскануе ўсе 200 палосак плёнкі. А Revolver Review і Віктор Карлік увесь час прасілі ў мяне нейкія фоткі для часопіса. Я казаў, што я рэпартёр і не займаюся мастацкай фатаграфіяй. Вы мастацкі часопіс, у мяне нічога такога няма. А потым падумаў, што гэта магло б іх зацікавіць. Я паказаў яму гэтыя 500-700 фота, якія атрымаліся ў сутворчасці з вадой. І ён зрабіў з іх вось такую кнігу. Udělal teda tady tu knihu. On ještě samozřejmě přibylem. Разам з Онджем прышыбілам яны выбралі здымкі з таго, што засталося. Кніга называецца «Касцяк». Jako emoce. Наконт эмоцый. Samozřejmě... Тады я, натуральна, вельмі балюча гэта перажываў, таму што гэта частка майго жыцця. To je i kus mýho života. Tam to byly ne... Гэта нават не тое, каб дзённік, але ж там былі фота маіх дзяцей, фота сям'і, сяброў. Камараду. А я си на каждou фотку... Я кожны з гэтых здымкаў памятаю. Адразу ж всплывае тая сітуацыя, а цяпер усё знікла. А они то так пробírali. Яны перабіралі гэты матэрыял, старанна складалі. Pečlivě to skládali. Ja, když som im pak řekl... Калі я казаў, што нейкі здымак не варта змяшчаць, Віктор Карлік адказваў: «Ведаеш, колькі часу мы на гэта патрацілі? Не мяшайся». Я тады сказаў: «Рабіце, як хочаце. Гэта мастацтва, якое ўзнікла само сабой, і нешта ў ім ёсць». A docela to jako má něco do sebe, je to... Гэта мастацтва, створанае паводкай. Veľkou vodou. Стало се то напросто без мého. Гэта здарылася без аніякага майго ўмяшальніцтва. No, nakonec jsem za to dostal i cenu. Урэшце я нават атрымаў узнагароду Revolver Review за гэтую кнігу. No, náplast to není, protože tady prostě jsou... Гэта нейкая не зусім кампенсацыя, бо тут здымкі маіх дзядулі і бабулі, якіх я ніколі не бачыў праяўленымі. Бо я ніколі не праяўляў. Ale... Jo, je to najednou... А гэта... Taková divná transformace. Такая дзіўная трансфармацыя звычайных здымкаў. Шчыра кажучы, вось вы распавядаеце гэта, і мне вельмі цікава, асабліва ўлічваючы досвед працы ў Беларусі і сітуацыю ў Беларусі. Калі я слухаю вас ці іншых дысідэнтаў, з якімі мы ўжо не раз размаўлялі падчас нашых чэшскіх інтэрв'ю, мне ўвесь час хацелася б, я думала пра тое, што калі была б такая магчымасць, было б цікава апынуцца ў 68-м годзе ці ў 89-м годзе, паглядзець, як было там на самой справе, папрацаваць, і неяк суаднесці з тымі ўражаннямі, якія ёсць у мяне цяпер проста ад нашых размоў і ад таго, што я чытаю. А ці былі вы калі-небудзь у Беларусі, і як чалавеку, які здымае, як фатографу, ці было вам цікава, што адбывалася ў нашай краіне, і ці не хацелася б паехаць і там папрацаваць на тыя ж самыя пратэсты, ці, можа, проста Беларусь выклікала нейкія такія эмоцыі і зацікаўленасць? Cestu do opravdu nějaké rizikové zóny. Для поездки ў нейкую рызыкоўную зону я ўжо за стары. Jako fotograf Фотограф мусіць насіць на сабе 15 кіляў рыштунку, быць гатовым бегаць. Для мяне гэта ўжо мінуўшчына. Вядома, я вельмі уважліва сачу за сітуацыяй. Sleduju veľmi pozorne. Мы некалькі разоў запрашалі спадарню Ціхановскую, сястру Марыі Калеснікавай, выступіць у бібліятэцы Вацлава Гавела. Гэтых жанчын я, натуральна, здымаў, сустракаўся з імі. А таксама са спадарыняй Бяляцкай, спадаром Бяляцкім. Я гэта вельмі добра памятаю. Я памятаю, як спадар Бяляцкі ўпершыню атрымаў прэмію Вацлава Гавела.
Ona jí přijela převzít. Ягоная жонка прыехала на яе ўручэнне, бо ён яшчэ сядзеў за кратамі. Гэта было гадоў 10 ці 12 таму. На яе твары я бачыў рыхтык, тую самую траўму жонак вязняў, якую вельмі добра памятаю 79-го ці 80-го года. Менавіта так выглядала Вольга Гаўлава, Анечка Шабатова. Усе жанчыны, чые мужчыны былі ўвязненыя на некалькі гадоў, і якія не ведалі, ці выйдуць яны адтуль калі-небудзь. Я ведаю, што гэта жах, але здымаць гэта вельмі цяжка. Крызісныя сітуацыі я збольшага здымаў у супрацы з чалавекам у нядолі, ці эпіцэнтрам, які быў папярэднікам чалавека ў нядолі. Гэта была журналісцкая праца ў звязку з гуманітарнай дапамогай. Я бачыў у гэтым сэнс. Гэта было не проста сафары. Хоць, вядома, вельмі важна, каб пра гэта ведалі і пісалі. Але ў той час зрабіць здымкі было значна складаней. Сёння ўсе здымаюць на тэлефоны, і здымкі даступныя онлайн. І не толькі з Беларусі, але і з Москвы ці любых іншых рызыкоўных абласцей, з Донбасу. Я натуральна уважліва за ўсім гэтым сачу, і эмоцыі ў мяне вельмі моцныя, бо я перажыў гэта на ўласнай скуры. У Беларусі я быў у 91-м годзе, і яна зрабіла на мяне вельмі моцнае ўражанне, бо мы ўжо мелі свабоду і будавалі капіталізм. Не ведаю, ці паспяхова, але на пачатку 90-х гадоў тут была залатая эпоха для ўсялякіх клубаў, канцэртаў, выставаў, мастацтва, сустрэчаў. А ў Беларусі тады была галеча і гібенне. Не толькі матэрыяльная нястача. Людзі яшчэ бояліся з намі размаўляць. A tohle je jen tak večír jsem se procházel po Minsku, takže tam jsem vyfotil toho Lenina a tyhle ty atributy a šel jsem kolem kostela a tam babky opravovaly kostel. Opravujou kostel, nevím jaký, ale babky tam prostě kopaly a opravdu tam taková oáza byl ten fond dětí. Своеасаблівым аазісам быў фонд «Дзеці Чарнобыля», у які мы ехалі з каляжанкай Петрай Прахаскавай. Мы выправіліся туды па нейкага хлопца, каб забраць яго з Гомельскай вобласці на аздараўленчы побыт. Уражанняў было процьма. Я шматкроць думаў пра Беларусь, але мне не хочацца запытваць афіцыйную акрэдытацыю. Я ведаю, што без яе гэта немагчыма. Вось так. Я нездарма ўзгадала ваш знішчаны архіў, бо мы трапілі ў такую сітуацыю, што ў 20-м годзе сілавікі прыходзілі ў рэдакцыі, проста хапалі там журналістаў на вуліцах, так, знішчалі ўсе фотаздымкі, архівы, так, ужо няма шматлікіх сайтаў, на якіх былі відэа, фота тых часоў, так, але сёння мы бачым тое, што некаторыя людзі баяцца за сваю бяспечнасць і просяць выдаліць нейкія здымкі з тых часоў, каб не прыйшлі да іх ці да іх бацькоў. З аднаго боку можна зразумець людзей, з іншага боку атрымліваецца, што давайце ўвогуле ўсё проста згубім і не будзе той гісторыі злачынстваў, ну, тое, чаго і хацелі улады ў Беларусі, так званыя. Як захаваць той баланс паміж даверам нашых чытачоў, гледачоў, слухачоў і тым, што ў гісторыю ўсё ж такі трэба захоўваць? Těžko se někomu radí. Цяжка даваць парады. Skúsenosť je taková, že Але, зыходзячы з майго досведу, калі б я хацеў там здымаць,
Я мушу быць падрыхтаваным да гэтага. Мы схавалі плёнку, і ў фотаапарат я паставіў іншую, выцягнуў яе перад імі, вось так. Сёння схаваць картку з фотоапарата нашмат лягчэй. У вас іх павінна быць некалькі. Або можна пачысціць картку. А калі яе пачысціць у звычайным рэжыме і нічога новага не наздымаць, дадзеныя можна аднавіць. Мне здаецца, сёння нашмат прасцей выратаваць матэрыял, калі да вас прыходзяць і кажуць: «Аддайце мне ўсё, што вы наздымалі. Трэба хутка замяніць і ўсё». Але ж я так і плёнкі замяняў. І на пахаванні нашага адзінага лаўрэата Нобелеўскай прэміі Яраслава Сейферта мяне акружылі шпегі і патрабавалі плёнкі. Я адкрыў фотоапарат і вось так выцягнуў плёнку. Але 3 папярэднія я ўжо даўно схаваў кудысьці пад куртку ці камусьці аддаў. А з тема архівама Што тычыцца архіваў, гэта пытанне асабістага рашэння. Я не думаю, што гэта адвага. Кожны павінен усведамляць, што STB ці тайная паліцыя усё адно гэта ведае. На іх серверах захоўваецца ўсё тое, што вы выдалілі і забыліся. У іх гэта ўсё адно ёсць. Яны ўсё гэта ведаюць. Тим се чалавек вůbec непомôže. А Але такі рэжым не можа цягнуцца вечна. Мы таксама думалі, што гэта назаўжды. Я не веру ў тое, што дажыву да нейкай рэвалюцыі, свабоды. Калі здарылася аксамітная рэвалюцыя, мне было 30. Я казаў сабе: «Маё жыццё ўжо прайшло, але добра, што хоць дажыў. А пасля я пачаў новае жыццё». Гэта не назаўжды. Перажыць перыяд 68 па 89 нам дапамагло хаця б тое, што ў людзей былі часопісы 68 года, кнігі, якія тады выйшлі. Бо нічога новага не выдавалі, ні пра што нельга было пісаць. Але ж былі старыя фільмы, дома ладзіліся прагляды. Мы ладзілі канцэрты, распаўсюджвалі кружэлкі, увесь час штосьці адбывалася. Хоць я і сам у гэта не верыў, надзея на тое, што гэта пройдзе, заўсёды жывая. Што будуць змены не толькі ў Беларусі, але і ў Расіі. Гэта пытанне асабістага выбару. Але думаць, што калі мы выдалім штосьці з інтэрнэту, гэта знікне, і яны пра гэта не ведаюць, гэта выключана.